У Віцебску вызначаны месцы, дзе можна будзе акунуцца ў палонку на вадохрышча. Гэта купелі на Юр'евай гары і каля храма свяшчэнна-пакутніка Фадзея на вуліцы 39-й арміі. Здзейсніць абрад можна і непадалёк ад абласнога цэнтра у Віцебскім раёне. У ліку спецыяльна вызначаных месцаў для купання азёры Бернская, Заронаўская, Гародна, купель каля храма Узнясення Гасподняга ў Лужасні. Падчас свята ў афіцыйных месцах акунання будуць дзяжурыць медыкі, праваахоўнікі, ратаўнікі і супрацоўнікі арганізацыі ратавання на вадзе. На берагах вадаёмах установяць палаткі для пераапранання, будуць працаваць гандлёвыя кропкі з гарачай гарбатай. Богаслужэнні і абрады водаасвячэння пройдуць па ўсім паўночным рэгіёне напярэдадні вадохрышча і непасрэдна ў панядзелак 19 студзеня. Падчас свята ратаўнікі раяць не забываць пра бяспеку. В части контроля за соблюдением правил безопасности в местах, где будут организованы купели на Крещение Господне, будут задействовано 24 единицы техники МЧС и 77 человек личного состава. Обращаем внимание граждан на неукоснительное соблюдение правил безопасности при посещении купелей. Самое главное правило – это окунаться можно только в специально оборудованных для этого местах, под наблюдением специалистов. Кроме спасателей к этой работе будут привлечены представители ОСВОД, медицины, милиции и других организаций. Чтобы обряд окунания прошел безопасно, лучше подготовить свой организм заранее путем закаливания. Запрещается окунаться в состоянии алкогольного опьянения и при плохом самочувствии. А также запрещается нырять в проруби, заходить в воду следует спокойно и аккуратно. Месцы для купання на вадохрышча вызначаны ў кожным раёне Віцебскай вобласці. Усяго ў паўночным рэгіёне іх 47. Акунанне ў ледзяную ваду падчас свята сімвалізуе ачышчэнне ад грахоў.